Культура Беларусі адна з найстаражытнейшых у Еўропе. Звычаі нашага народа захаваныя ў такіх вядомых усім святах, як масленіца, каляды, купалле, дажынкі. Яны настолькі старыя, што ў іх цесна пераплятаюцца паганскія і хрысціянскія погляды нашых старажытных продкаў. Нам важна ўсвядоміць сябе часцінкай нашай агульнай гісторыі і культуры, своеасаблівым сувязным паміж тымі, хто жыў, і тымі, хто будзе жыць. А калі так, то задача кожнага данесці гэтыя звесткі да ўсіх, хто іх пакуль не ведае. У Жыткавіцкім раёне робіцца ўсё магчымае для захавання народных свят і абрадаў. Адной з самых вядомых берагінь спрадвечных традыцый на Жыткаўшчыне заўсёды была Кацярына Аляксеевна Панчэня, жыхарка вёскі Пагост, вядомая ўсім баба Каця. На матэрыяле, атрыманым ад яе, і будзе грунтавацца наша работа. Шчодрык ці шчадрэц у Пагосце здаўна святкавалі перад так званым Старым Новым годам, які зараз прыходзіцца на вечар і ноч 13 на 14 студзеня. На шчодрык спявалі пад вокнамі аднавяскоўцаў, жадалі гаспадарам усялякіх даброт. Хадзілі, перапрануўшыся казой, мядзведзем, буслом, цыганкай і рознымі іншымі персанажамі. Апраналі кажухі поўсцю наверх, твары закрывалі звярынымі маскамі. Спявалі песні пад гармонік і дуду, ладзілі скокі, жартоўныя гутаркі. Падрыхтоўку да свята пачынаюць з гатавання святочнага стала. Стол павінен быць такім, каб не толькі сям'я сама магла пачаставацца, але і гасцей за яго запрасіць. Напярэдадні свята многія вяскоўцы спяшаліся правесці некаторыя рытуальныя дзеянні на дабрабыт, поспех і багацце. Гаспадары рабілі пераклічку сваіх хатніх жывёл, перабіралі не толькі скаціну, але і птушку. Яшчэ абкручвалі саломай сад, а па дрэвах стукалі абухом сякеры 3 разы, пужаючы іх тым, што калі яны не дадуць ураджаю, то іх сякуць. Называецца гэты рытуал палоханнем. Удзельнікам шчодрыка можа стаць кожны. 13 студзеня да 4 гадзін дня усе збіраюцца ў вясковым клубе-бібліятэцы. Людзям прапануюць пераапрануцца ў народныя касцюмы. Рашаюць, хто з хлопцаў будзе казою, хто панясе зорку. Назначаюць дзяўчыну-цыганку. Сярод дзяцей выбіраюць тых, хто будзе буслом і сарокай. Нам, дарэчы, не пашчасціла. Да ўдзелу ў шэсці на гэты раз не прыйшлі дзеці. Таму шчадрэц вырашана было ладзіць без бусла і сарокі. Кацярына Аляксеевна супакоіла і сказала, што усяка бывае, хай на гэты раз так. На шчодрык у кампаніі заўсёды ёсць прафесійныя музыканты з гармонікамі і бубнамі. Мяне апранулі ў народны касцюм, далі чырвоную хустку, квяцістую сукенку. На шчодрык неабходна абысці вясковыя двары і паспяваць гаспадарам хат, дзе ўжо чакаюць вясёлых гасцей. Галоўнай задачай якіх з'яўляецца ўзняць настрой усім вакол, пажадаць, каб у новым годзе абавязкова быў багаты ўраджай, гаспадарка большала. У двор першай жа хаты удзельнікі шчодрыка адразу заходзяць з гучным запытаннем: «Кіну сноп на 100 коп, ці запець песню?» Адказ тут не патрэбны, гучыць песня. Точно! Не разрешаю своего. Конечно, разрешаю. Где машина? Где машина? Пасля спеваў звяртаецца ўвага на казу, быццам яна кволая, нейкая зусім слабая. Спяваецца жартаўлівая прыпеўка. Наша коза вона завтра родить козеня, нашой козе сором, чує в пече сором. Во-во-во, коза, де? Напрыканцы гаспадыня выносіць пачастункі. Звычайна гэта сала, яйкі, цукеркі, яблыкі, пірагі. Частуюць шчодра, бо лічыцца, як ты адзячыш гасцей, такім жа шчодрым да цябе будзе гэты год. Удзельнікі свята развітваюцца з гаспадарамі і выходзяць зноў на вуліцу. Ідуць з танцамі, частушкамі, жартамі. У двор наступнай хаты зноў заходзяць з запытаннем.
ходімо, так об'яснимо, щодрий вечір, святий Василій. Чи не даже наша копійку, щодрий вечір, святий Василій. Повнюсенько, повалюсенько, щодрий вечір, святий Василій. Так шчадруюць да позняга вечара. Пасля вяртаюцца ў будынак клуба. Ідуць па вёсцы з песнямі ды танцамі. У канцы доўгачаканае дзеянне, частаванне ўсіх удзельнікаў. З абрадам шчодрык вяскоўцы заўсёды звязвалі свае надзеі і спадзяванні на лепшае жыццё. Няхай жа ўсё будзе так, як марыцца, бо так было раней, так ёсць і хай так будзе. Шчадрэц, у якім я прымала ўдзел, стаў апошнім для майго інфарматара, панчэні Кацярыны Аляксеевны. Яе не стала. Мы сябравалі з ёй не адзін год. Захаванне спрадвечнай спадчыны было мэтай яе жыцця. Упэўнена, што справа бабы Каці будзе працягнута. Вёска Пагост заўсёды адкрытая для гасцей. Мая праца прысвечана памяці слаўнай дачкі жыткавіцкай зямлі, Кацярыне Аляксеевне Панчэні, вядомай на ўвесь свет бабе Каці.